войны. У областном центре другі міжнародны форум «Вялікая спадчына. Агульная будучыня». Брест – традыцыйна пункт старту цягніка памяці. Это международный культурно-адукацыйный проект, инициированы Советом Республики Беларусь и Советом Федерации России. На территории мемориального комплексу «Брестская крепость-герой» организованы показ под открытым небом и чекается военно-историческая реконструкция обороны Брестской крепости. Не допустить паўтарэння трагедыі ў Москве ў дзелавым і культурным цэнтры посольства Беларусі прайшло мерапрыемства, прысвечанае дню всенароднай памяці ахвяр Вялікай Адчыннай вайны і геноциду беларускага народа. За час нямецкай акупацыі ў Беларусі было знішчана больш за 3 мільёны мірных грамадзян і ваеннапалонных. На тэрыторыі нашай краіны фашысты арганізавалі 578 лагераў смерці. Амаль 300 вёсак падзялілі трагічную долю хатыні, былі цалкам спалены карнікамі разам з жыхарамі. Выстава балада аб нязломным пакаленні. Это погляд беларускіх мастакоў на тую страшную трагедыю. Тэму захавання гістарычнай памяці працягнуў спектакль-канцэрт «Успомнім усіх паімённа». Міністэрства аховы здароўя об стане потерпелых у Брянской области. Дети у РНПЦ дзіцячай хірургіі стабільныя са станоўчай дынамікай. Дзіця, якое было прааперавана 19 чэрвеня у рэанімацыі, стан здавальняючы. Дарослы пацыент пераведзены з рэанімацыі ў аддзялення, стан стабільны. Усім пацярпелым аказваецца высокатэхналагічная медыцынская дапамога ў поўным аб'ёме. Сітуацыя знаходзіцца на кантролі Міністэрства аховы здароўя. Новолінейны паскаральнік хутка пачне працаваць у радыялагічным аддзяленні Гродзенскага абласнога клінічнага анкалагічнага цэнтра. Ён стане трэцім сучасным апаратам для прамянёвай тэрапіі ва ўстанове аховы здароўя. Цяпер пабудаваны 3 куансера радыялагічнага. Пациенты праходзяць курсы прамянёвай тэрапіі, лячэбна-дыягнастычныя і хірургічныя палатны. Апошняе пачне працаваць па профілі пасля ўводу ў строй новага корпуса, дзе размесціцца аддзяленне анестэзіялогіі, рэанімацыі і аперацыйныя. Яго плануецца ўвесці ў эксплуатацыю ўжо сёлета. Сёлета студэнцкія атрады будуць працаваць на больш як 2000 аб'ектах. Это прамысловыя гіганты, беларуская чыгунка, піянерскія лагеры, установа аховы здароўя, таксама важныя сацыяльныя аб'екты. Так, з карысцю для сябе і рэгіёнаў. Трэці прадны семестр у Беларусі стартаў у Магілёве. Сюды прыехалі дэлегацыі ўсіх абласцей краіны, а таксама з Расіі. У выходные дни Дзяржаўтаінспекцыя надае асаблівую увагу спыненню грубых парушэнняў правілаў дарожнага руху. Дарожную сітуацыю ў нашай краіне адсочваюць з дапамогай сістэм відэаназірання, у тым ліку рэспубліканскай сістэмы маніторынгу грамадскай бяспекі. Акрамя таго, нагадаю і пра правілы паводзін на вадзе. Будзьце пільнымі і уважлівымі. Сам эпідэмслужба праверыла афіцыйныя пляжы Беларусі, купацца можна. Абмежаванні на купанні і заняткі воднымі відамі спорту не ўводзіліся. Прогноз надвор'я. Надвор'я по информации. По Беларуси чакаецца пераменная воблачнасць, уначы без ападкаў. У другой палове дня па паўночным захадзе кароткачасовыя дажджы, месцамі навальніцы. Уначы і раніцай у асобных раёнах слабы туман. Вецер няўстойлівы, ноччу слабы, днём да ўмеранага. Пры навальніцах парывісты. Тэмпература паветра 12-17, по ўсходзе месцамі 9-11, максімальная днём плюс 25-30, па захадзе да плюс 33, у абласных цэнтрах Віцебск і Магілёў 26-28, Гомель 27-29, Гродно 30-32, у Брэсце плюс 31-33, у Мінску будзе пераменная воблачнасць без ападкаў, тэмпература ўначы 13-15, днём плюс 27-29. Радыёслухачы. Наступная перадача не рэкамендуецца для праслухоўвання асобамі.